Spotkało się tu zło Тут i сустрэліся miłość. зло і любоў. Zło zwyciężyło, Зло перамагло, przybijając do drzewa прыбіваючы любоў да miłość. дрэва. Byłem świadkiem, Я быў jak сведкай młodzi таго, chłopcy як маладыя хлопцы próbowali спрабавалі вырваць гэты малаток у ката, wydrzeć ten кідалі ў młotek яго камяні. temu oprawcy. Rzucali na niego kamienie. Powstał w nich У bunt іх зараджаўся бунт супраць зла. złu. Zawsze będzie Зло заўсёды будзе мець большыя магчымасці więcej і możliwości будзе i забіваць zabija дабро. dobro. Шлях жыцця. Перад Перад намі арка, якую называюць аркаю Эссе-Хомо. Паводле падання, менавіта сюды Пілат павінен быў вывесці Езуса, паказаць яго і сказаць: «Гэта чалавек». Насамрэч, вядома, гэта не тая самая арка, але хутчэй за ўсё гэта менавіта тое месца, дзе з'явіўся Езус, а дзе ён быў асуджаны на смерць, і дзе павінен быў узяць свой крыж. I skazany na śmierć, gdzie musiał wziąć swój krzyż. Stacja druga, Pan Jezus bierze krzyż na swoje Стацыя ramiona. другая. Пан Езус бярэ крыж на свае плечы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, і благаслаўляем Цябе, бо праз крыж і муку сваю Ты адкупіў свет. Адпраўляючы крыжовы шлях падчас майго знаходжання ў Іерусаліме, я уважліва прыглядаўся да афармлення рэльефа і да адлегласці месцаў, якія вызначаны крыжоваму шляху, а месцы ад аліўнага сада і праз Хеўрон. Прафесор Вінцэнты Куцьма. Od ogrodu oliwnego przez Cedron. Там у Іерусаліме паўстала агульная канцэпцыя крыжовага шляху, якую пілігрым можа перажыць і нейкім чынам ідэнтыфікуючы сябе з крыжовым шляхам, які адбываўся 2000 гадоў таму назад. Tą drogą krzyżową, która się wydarzyła 2000 lat temu. Отец Анджей Напюркоўскі, настоятель манастыра на скале. А на пачатку 5 стагоддзя, калі хрысціяне атрымалі назад Іерусалім, а са стараннасцю і руплівасцю вырашаюць ісці па слядах Езуса, месцам, дзе Езус жыў, маліўся, вучыў, здзяйсняў цуды, у гэты кантэкст добра ўпісваецца ўзнікненне стацыі крыжовага шляху. А стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, і благаслаўляем Цябе. Добра вядома дакладная дата смерці Езуса 7 красавіка 30-го года. Гэта была пятніца, што апавядала 14-му дню габрэйскага месяца Нісан. Крыжовы шлях Езуса распачаўся з прыторыя Пілата, а скончыўся за сценамі тагачаснага горада Іерусаліма на Галгофе, якую інакш называюць Кальварыя, месца чэрапа. Мне здаецца, што сучасны Іерусалім вельмі нагадвае Іерусалім таго часу, калі Езус быў прысуджаны да смерці на крыжы. Асуджаны на смерць Хрыстус, ідучы вуліцамі Іерусаліма, сустракаў сітуацыі, падобныя да сённяшніх сітуацый. І сёння ў Іерусаліме, калі адбываецца крыжовы шлях, людзі не звяртаюць увагі на гэта. Падобны шум, падобны гандаль, вырашэнне простых і складаных штодзённых праблем. Я не ўпэўнены, ці кожны ведаў, што ідзе асуджаны на смерць. Я думаю, што ў сэрцы кожнага з нас павінна ўзнікнуць гэтае адкрыццё. Ці можам мы самастойна, вырашаючы праблемы, ісці тым шляхам,
якім Езус ішоў на месца сваёй смерці. Wszedł na miejsce skazania. Мы на этапе рэалізацыі апошняй стацыі крыжовага шляху. Христос сустракае жанчын. Гэта мадэль у суадносінах 1 до 5. Час выраба мадэлі найболей важная стадыя працы. Ён патрабуе вялікай засяроджанасці, запалу і працы над сабой. Неабходна надаць тое, што найболей важна, вызначаную эмацыянальную афарбоўку, тое, што падкрэсліць манументальнасць працы. Pewien rodzaj emocji i pewną zjawiskowość dzieła.